Адной з найбольш прыемных падзеяў у жыцці беларусаў Паўночнай Амерыкі ёсць з'езды, якія адбываюцца што 2 гады у Канадзе або ў Злучаных Штатах. Ёсць яны цудоўнай нагодай пабачыцца з старымі сябрамі, пазнаёміцца з новапрыехаўшымі суродзічамі, абмеркаваць супольна праблемы і набрацца сілаў, каб разам з імі спраўляцца. Мастацкая частка з'ездаў напаўняе сэрцам цяплынёй і любоўю да нашай беларускай спадчыны. Дык хочу запрасіць усіх вас на чарговы з'езд беларусаў Паўночнай Амерыкі, які адбудзецца сёлета ў Таронто падчас тутэйшага Labor Day. Спадзяюся пабачыць старых сяброў, спаткацца з новымі сябрамі нашай штораз большай дыяспары, якіх яшчэ не ведаю, і мо тое-сёе разам зрабіць для дабра нашай бацькаўшчыны. Дык да пабачання, жыве Беларусь!